Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Як приємно, що усі наші глядачі засталися з нами у Новому годі. О, я навіть бачу незнайомі тварики. Значить, аматора у нашої програми прибавилося. І як добре, що наша традиція зустрічатися з самої раниці протягується. Ну, як пройшло свято, сябри? Ми у Доброранку зустріли Новий год так весело. Напевно, тому зараз так сумно. Кася, з чого це ти засумувала? Де усе відавочно. Свято скончилося. І наступного Нового году прийдеться чекати амаль цілий год. А ось і ні. О, як так? Лесик, ти що, можеш перенести нас у минуле, каб ми ще раз Новий год відзначили? А гэта зовсім не обов'язково. Чим тоді ти можеш допомогти Касі і усім, хто засумував? Могу підказати, що у світі існує 21 дата святкування Нового году. Отрымливается, Новый год можно отзначать. Прикладно 2 рази на місяць. Кася, стільки новогодніх свят у тебе хопить. Думаю, хопить. Докладно не поспею засумовать. Лесик, а расскажи, коли ласка, коли яшчэ можна сустракаць Новый год? Гэта ж вельмі цікава. Коли ласка, а ви слухайте. І запамінайце. І калі ў бліжэйшы час мы можам сустрэць Новы год? 14 студзеня. Менавіта тады ў Грэцыі і адзначаецца Дзень Святога Васілія. А, гэта ён прыносіць грэчаскім дзеткам падарункі. Так, Кася, святы Васілій частуе дзетак салодкімі прысмакамі. Як і наш дядуля Мороз. Ага, значыць, не пройдзе і 2 тыдняў, як мы адзначым грэчаскі Новы год? Лесик, з цябе прысмакі, ты быў дзядулем Морозом, справіся і з роллю святога Васілія. А дзе Новый год сустракаюць пазней? У паўднёва-ўсходніх краінах тут свята адзначаюць па мясцовым календары, а месяцы ў гэтых краінах доўжацца 29 ці 30 дзён. Ого, цікава! У нас месяцы налічваюць 30 ці 31 дзень. Ага, коротенький тільки люты. Ім звичайно 28 дзён. А яшчэ цікава, што Новы год у паўднёва-ўсходніх краінах кожны раз выпадае на розную дату. Для нас не звыкла. Так, В'етнам, Китай, Корея, Малайзія, Монголія, Сінгапур сустракаюць свята ў перыяд з 21 студзеня па 20 лютага. Ого, не, мне так не падыходзіць. Лесик, адкажы, калі дакладна мы будзем адзначаць, напрыклад, кітайскі Новы год? У Китаі на гэты раз свята наступіць 29 студзеня. Трэба запомніць. І адзначаць Новы год там будуць ажно до 12 лютага. Кася, паспееш насвяткавацца за 2 тыдні? Паспею. А чый Новы год будзем сустракаць потым? 21 сакавіка любімае свята адзначаецца па персідскім календары. Так, усе запомнілі. 21 сакавіка у нас яшчэ адзін Новы год. А да каго мы далучымся са святкаваннем пазней? У Індыі Новы год сустракаюць цэлых 4 разы. О, Кася, падабаецца? Яшчэ як! Першы Новы год там святкуюць тады ж, калі і у нас. Другі, паўночная Індыя, адзначае 14 студзеня. Трэці выпадае на сакавік. І апошні, 4, надыходзіць у кастрычніку. Ой, якія вясёлыя індусы! Пашанцавала іх дзеткам. Столькі навагодніх святаў. Просто цудоўна! А чый Новы год будзем сустракаць далей? У адзін з дзён з 12 па 17 красавіка свята адзначаюць у Бірме. У гэты час тут стаяць самыя спякотныя дні, таму людзі прыдумалі аблівацца на свята вадой, і само свята назвалі днём вады. Аблівацца – гэта весела! 14 можна адсвяткаваць Новы год у Непале і яшчэ некаторых краінах. А ў канцы красавіка яго адзначаюць жыхары Таіланда. А некалькі краін сустракаюць Новы год летам і восенню. Расказваць падрабязней, Кась. Не, дзякуй, Лесик, але, здаецца, хопіць. Вось дык ну,
Чаму ты вырашила спыніцца, Кася? Мы будем адзначаць толькі наш Новы год. Інакш страціцца прадчуванне свята. Прадчуванне? Так, Новы год усе любяць менавіта таму, што яго трэба доўга чакаць, рыхтавацца, а потым атрымліваць асалоду ад кожнага святочнага моманту. Як ты правильно сказала, Кася, будем чакаць наступны Новы год, а пакуль азначаць іншыя святы. Сапраўды, у нас іх нямала, а ўсе святы нясуць вельмі прыемныя моманты. Між іншым, прыемныя моманты можна ствараць і без святаў. І адзін з іх якраз надышоў. Ты пра што, Кася? Прапаную паглядзець цікавы ранішні мультфільм. Добра, глядзім. Ну, чым займемся зараз? Пагуляем ці адправімся ў падарожжа? Кася, ты што выбіраеш? Кася! Пра што ты так глыбока задумалася, сяброўка? Выбіраю сабе новую мару. Растлумач, Кася. Ну, усё, пра што я марыла, у мяне з'явілася. І цудоўную сукенку мне падарылі, і ўпрыгажэнне, і ляльку, якая ўмее гаварыць «мама». Здорово! Яно так, але мне тэрмінова трэба прыдумаць, пра што марыць цяпер. Наперадзе ж столькі святаў. А у вас усе мары споўніліся? Мне падарылі некалькі цікавых кніг, але і марыць я буду пра новыя кнігі. Іх жа так много. А ты, Вара, атрымала падарунак сваёй мары? Атрымала. Але ў мяне ёсць мара, якая здзейсніцца толькі, калі я падрасту. Цікава, што гэта за мара такая на вырост? Аднойчы у мяне абавязкова з'явіцца сабака. Вара, чаму табе для гэтага трэба падрасці? Мне здаецца, ты зараз даволі адказная і самастойная, і бацькі дазволяць табе завесці маленькага сабачку. Справа менавіта ў тым, што я не хачу маленькага. Я мару пра нямецкую аўчарку. Ого! Гэта вельмі сур'ёзная парода. Вось таму мне трэба падрасці, каб самой гуляць з вялікім і сур'ёзным сабакам. А чаму ты хочаш завесці менавіта аўчарку, Вара? Яны выглядаюць не вельмі добрымі, хутчэй страшнаватымі. Што ты, Кася? Аўчаркі лепшыя сабакі ў свеце. Я пра іх столькі ведаю. І я пра гэтую пароду многа чытаў. Хочаш, Кася, пазнаёмім цябе з аўчаркамі бліжэй? Хачу, толькі крыху пазней. Зараз мы мультик паглядзім. Я набяруся смеласці і буду знаёміцца з вашымі любімымі аўчаркамі. Дамовіліся. Тады я ўключаю мультфільм, сябры. А хто мультик спыніў? Я! Што, набралася храбрасці будзеш з аўчаркамі знаёміцца? Ды не трэба мне было храбрасці набірацца. Глупствы якія! Проста я захацела мультик паглядзець. А зараз давайте, паказвайце сваіх аўчарак. Аўчаркі-сабакі разумныя, моцныя, адданыя. Яны выдатна і з задавальненнем вучацца, а таксама паспяхова служаць у самых розных галінах. І пры гэтым з'яўляюцца вельмі папулярнымі хатнімі гадаванцамі. Менавіта аўчаркі часцей за ўсё працуюць павадырамі для невідушчых людзей. І з гэтай задачай выдатна спраўляюцца. Ого, а я гэтага не ведала. А яшчэ нямецкія аўчаркі працавалі з сабакамі-санітарамі. Уяўляеш, Кася, ратавалі людзей. Якая гераічная парода! А яшчэ аўчаркі выдатныя акцёры. Жартуеш, Лесік? Ніколечкі, нямецкія аўчаркі добра выконваюць каманды не толькі дрэсіроўшчыка, але і рэжысёра. Напрыклад, у аўстрыйскім фільме «Камісар Рэкс» аўчарка выконвае галоўную ролю, як і ў расійскім вяртанні Мухтара. Ну і сабакі, і акцёры, і павадыры, і санітары. А яшчэ аўчаркі выходжваюць гадаванцаў іншых звяроў. Вядома некалькі выпадкаў, калі аўчаркі усынаўлялі кінутых тыгранят і выкормлівалі іх. Зараз я зразумела, Вара,
чаму табе так аўчаркі падабаюцца? Усё, угаварылі. Расці, варачка, хутчэй. Будзем разам гуляць з тваім гадаванцам. Дамовіліся. А зараз самы час уключаць працяг мультфільма. Добра, уключаю. А зараз час развітвацца. Сябры, няхай ваш дзень пройдзе цудоўна. Карысна, паспяхова. А самае галоўнае весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не праспі!